Адкрыццё новага вялікага магазина «Родны кут» для жыхароў аграгарадка Лясная, а таксама суседніх аграгарадкоў Мелавіды, Падгорная і навакольных вёсак з'ява значная. Такога сучаснага гандлёвага аб'екта з разнастайным асартыментам тут вельмі не хапала. З яго адкрыццём жыхароў павіншавалі прадстаўнікі кіраўніцтва абласнога і раённага спажывецкага таварыства, а таксама мясцовых уладаў. І вось самы ўрачысты момант. Чырвоная стужка перарэзана, і жыхары Лясной адправіліся за сваімі першымі покупками. Потребительская кооперация продолжает свою работу в плане совершенствования уровня торгового обслуживания на селе. Поэтому сегодня мы опять находимся в агрогородке Лесном, где после своей модернизации открыли торговый объект абсолютно в новом формате, в новом виде. Значит, мы поступательно движемся в том направлении, которое сегодня задано, значит, жизнью, которое диктуется жизнью и согласно требований Белкомсоюза, то есть о проведении всех торговых объектов в сельской местности, значит, в соответствии с новыми требованиями, с новым уровнем обслуживания. Выбор тут насамрэч вялікі. На плошчы ў 200 квадратных метраў размясцілася больш за 3500 найменняў тавараў. Акрамя хлебабулачнай, мясамалочнай, рыбнай, бакалейнай прадукцыі, садавіны і гародніны шырока прадстаўлены гаспадарчыя тавары, посуд, цацкі, будаўнічыя матэрыялы і інструменты. Вельмі даспадобы пакупнікам прыйшоўся і аддзел прадукцыі ўласнай вытворчасці – свініна, ялавічына і разнастайныя паўфабрыкаты ў шырокім асартыменце. Шмат у магазине і акцыённых тавараў. Прекрасно, что такой магазин открылся у нас в агрогородке. Вы знаете, что ассортимент впечатляет, очень широкий, и фрукты, и овощи разнообразные, и конфеты, и печенье. Практически все, что нужно, здесь можно найти и по душе выбрать для себя. Как для нас, мужиков, очень много товара, которые не надо ехать ни в город, никуда. Ну, вообще, сделали современный, как говорят, теперь в 21 веке. Вот это действительно магазин, который все есть акции, есть все, но... Продукты і іншыя тавары тут можна набыць у любы зручны час. Магазин «Родны кут» по вуліцы Акімова, 11 у аграгарадку Лясная працуе з 8 до 21 гадзіны без выходных і запрашае за покупками.